Дорогие белорусы, шановные наши гости, 85 годов тому белорусы здійснили цуд. Не, яны не панічили ворогов, не вызволили країну, не домоглися свободи, але їх подвиг буде адзначены яшчэ доўга, может быть, до конца стагоддзя. Тому што яны запалілі кволую свечачку надзеі сярод беларусаў. І вот гэтая акцыя аказалася самай важнай і самай бясцэннай. Пры яе сціплым святле яны як маглі і змагаліся з бальшавіцкай навалай, з фашыстоўскай акупацыяй, з роспаччу і паняверкай, што за стагоддзі укараніліся ў гаротным народзе. Мы усцешаны, што гэтая свечачка гарыць і дасюль, і хоць яе зыркі агеньчык слаба свеціць, часам капціць і не грэе, але ён дае спадзяванак шмат якім пакаленням беларусаў на святло і цяпло, на свой дом і сваю сям'ю. Тое, без чаго ў гэтым драпежным свеце нікому няма і не будзе жыцця. Дык няхай яна гарыць, наша кволая спадзяванка, якую мы песцім і тулім, ашчаджаем і беражэм, як лепшыя з беларусаў яе бераглі да нас, з думкай, а раптам прыйдзе час, і яна ўспыхне сонечным ззяннем, калі надарыцца спрыяльны для таго час. Бо калі не будзе таго, хай сабе слабога агеньчыку не ўспыхне нічога, і для нас настане вечная ноч. Але мы не хочам вечнай начы, мы Божае стварэнне, людзі, і маем права на боскую долю. Поможи нам, Господь, і жыве Беларусь!